Улады Літвы гатовыя да дыялогу з рэжымам Лукашэнкі, але толькі ў выпадку канкрэтных зменаў і крокаў з боку афіцыйнага Менску. Пра гэта ў інтэрв'ю ЛРТ заявіў галоўны дарадца прэзідэнта краіны Дэвідас Матулёніс. З ягоных словаў, цяпер сітуацыя выглядае так, што Літву спрабуюць прымусіць размаўляць з рэжымам Лукашэнкі і тым самым прынізіць краіну дыпламатычна. Тады з'явіцца падстава для Александра Лукашэнкі сцвярджаць, што вось, маўляў, яны вярнуліся. Нарэшце зразумелі, з кім трэба мець зносіны і гэтак далей. Тут ёсць і пытанне самапавагі, якое таксама вельмі важнае. Пра неабходнасць правядзення двухбаковых перамоваў паміж Вільняй і Менскам раней выказаўся спецпрадстаўнік прэзідэнта ЗША Джон Коул. На ягоную думку, гэта важна дзеля аднаўлення транзіту праз Літву беларускага калію, з якога раней былі знятыя амерыканскія санкцыі. Прэзідэнт і прэм'ер-міністрка Літвы пацвердзілі гатовасць да такога спаткання, але толькі ў выпадку спынення недружелюбных дзеянняў з боку Беларусі, у тым ліку запуску метэазондаў. Аднак у Міністэрстве замежных справаў у Менску адмовіліся прымаць папярэднія умовы і патрабаванні. Если же литовские коллеги сегодня не настроены на равноправный разговор, а предпочитают публично перечислять требования вместо того, чтобы садиться за стол переговоров, что ж, нежелание решать накопившиеся вопросы остается на их совести. С нашей же стороны открытость к конструктивному диалогу сохраняется. Ад сёння цэны на паліва ў Беларусі выраслі адразу на 4 капейкі. З 4 красавіка яны прыбавяць яшчэ 3 капейкі. У Белнафтахіме назвалі крок вымушаным, ды патлумачылі яго ў тым ліку ростам сусветных каціровак нафты. Ці сапраўды на падаражэнне бензіну паўплывала сітуацыя на Блізкім усходзе? У эфіры студыі Белсат патлумачыў бізнэсовец і вядоўца праграмы «Атмасфера» на нашым тэлеканале Александр Кнырович. Цена на нафту для наших нафтоперапрацоўчых комплексов яна фармуецца ў залежнасці ад цены на нафту Бренд у Нідерландах. Так? І таму вось гэтае падаражэнне, якое сегодня мы назіраем, яно вельмі вялікае, ад $60 да зараз каля $100 за один баррель, яна павінна была выклікаць падаражэнне нафты з России да Беларусі ў такіх же самых прапорцыях. Так, але ж мы разумеем, што наша ўсё ж таки у Беларусі меншая лагістыка паміж Беларусі і Расіі, няма экспартнай пошліны і так далей, але нафта павінна была даражыць. Цэны на праезд у грамадскім транспарце ў Беларусі падняліся раней за цэны для паліва. Аднак у Менску пасля зменаў тарыфаў з 27 сакавіка ўзнік казус цэнаў для транспарту, што ходзіць да нацыянальнага аэрапорту, заўважыла выданне «Блізка.BY». Гэтым маршрутам ходзяць аўтобус нумар 300 і маршрутка нумар 1400. Да ўчорашняга дня праезд у іх каштаваў прыблізна аднолькава. Аднак з 27 сакавіка за квіток на 300 аўтобус давядзецца аддаць 7 рублёў 60 копеек, бо праезд на ім застаўся прывязаны да кіламетражу. Цана ж маршруткі цяпер абмежаваная лімітным тарыфам для гораду, а таму праезд на ёй да нацыянальнага аэрапорту каштуе 3 рублі 30 копеек, больш чым удвая танней. Таму актуальным застаецца пытанне, як шмат пасажыраў будуць карыстацца аўтобусам, каб даехаць да аэрапорту. Ночью Россия нанесла массаваныя удары по Одессе и Крывым Розе. Загинули штонайменей 3 чалавекі. Паветраная атака па ўкраінскіх гарадах працягнулася і раніцаю. У Одессе удары прыйшліся па жылым шматпавярховіку, прыватным сектары і радзільні. Подле мясцовых уладаў адна асоба загінула, 11 параненыя. У Крывым Розе расійскія БПЛА атакавалі адно з прадпрыемстваў. Згодна папярэдняй інфармацыі, 2 загінулі, яшчэ 2 чалавекі атрымалі раненні. У самой жа Расіі пад удар трапіў Ярослаўскі НПЗ, адзін з найбуйнейшых нафтаперапрацоўчых заводаў у краіне, паведамляюць украінскія маніторынгавыя каналы. Паводле ацэнкі агенцтва Reuters, серыя нядаўніх паспяховых украінскіх удараў па нафтавай інфраструктуры краіны-агрэсара прывяла да скарачэння экспарту нафты на 40%. З 1 красавіка Масква на некалькі месяцаў уводзіць забарону на пастаўку бензіну за мяжу. Страшная авария у Смалявіцкім раёне. Учора днём на трасе М1 кіроўца цяжкавіка ДАФ згубіў увагу на дарозе і пратараніў прыпаркаванае на ўзбочыне легкавое аўта. У момант удару у «Фольксвагене» былі кіроўца і пасажырка. Ад траўмаў 44-гадовая жанчына загінула на месцы, паведамілі ў следчым камітэце. 65-гадовы кіроўца шпіталізаваны. Мужчына, які быў за стырном цяжкавіка, атрымаў нязначныя пашкоджанні. Цяпер следчыя высвятляюць абставіны і прычыны здарэння. Распачатая крымінальная справа за парушэнне правілаў дарожнага руху, якое прывяло да смерці чалавека.
Камітэт дзяржаўнага кантролю прыпыніў працу мясапрапрацоўчага прадпрыемства ў Менскай вобласці. Кантралёры выявілі на аб'екце, які належыць арганізацыі спажывецкай кааперацыі, шэраг грубых парушэнняў. Гэтак пры вытворчасці на прадпрыемстве не выконвалі ветэрынарна-санітарных правілаў ды санітарна-эпідэміялагічных патрабаванняў. Таксама былі парушаныя ўмовы захоўвання мяса, а для запаковання выкарыстоўвалі ржавае абсталяванне. У цэху кантралёры знайшлі каля 115 кілаграмаў прадукцыі і сыравіны невядомага паходжання і без тэрмінаў прыдатнасці. Усё гэтае мяса утылізавалі. Менскія ўлады выказаліся адносна ліквідацыі дабрачыннага фонду «Кіндер-Віта». У галоўным управленні юстыцыі Менгарвыканкаму паўтарылі афіцыйную фармулёўку пра неадпавядальнасць яго дзейнасці статутным мэтам. Ды азначылі, што рашэнне, можна было абскардзіць у судзе. Але, маўляў, заснавальнікі фонду замест гэтага пачалі фармаваць у сеціве негатыўную грамадскую думку. Днямі ў сацыяльных сетках з'явіўся зварот да Лукашэнкі ад бацькоў хворых на рак дзяцей з просьбаю адмяніць рашэнне наконт ліквідацыі дабрачыннай арганізацыі. На наступны дзень пасля публікацыі на фонд «Кіндер-Віта» накінуліся прапагандысты. Каб апраўдаць ліквідацыю паспяховай дабрачыннай арганізацыі, яны скарысталі ўвесь набор абвінавачванняў ад фінансавых махінацыяў да нібы распаўсюду парнаграфіі. У горадні канчаткова знеслі унікальны драўляны будынак, за захаванне якога змагаліся мясцовыя гісторыкі. Дом нумар 3 на вуліцы Асіпенкі быў узорам драўлянага канструктывізму 1930-х гадоў, часткаю так званай настаўніцкай калоніі, комплексу жытла для настаўнікаў суседняй школы. У 2015 годзе будынак рассялілі, у 2019 пачалі разбіраць дах, але тады мясцовым гісторыкам удалося спыніць працы. Улады ж паабяцалі выставіць гістарычны аб'ект на аукцыён, але не зрабілі гэтага, і 3 гады будынак заставаўся проста без даху. Аукцыён правялі ў 2022, аднак ужо не дзеля захавання гістарычнага будынку, а для ўзвядзення на гэтым месцы новага. Да патэнцыйных інвестараў выставілі толькі адно патрабаванне, цытата, «аднавіць фасады ў стылістыцы драўлянай архітэктуры з выкарыстаннем дрэва, з захаваннем прапорцыяў вокнаў і ліштваў». Сёння 18-й раз пройдзе міжнародная экалагічная акцыя «Гадзіна зямлі». Традыцыйна ў гэты дзень мільёны людзей па ўсім свеце адмовяцца ад электраэнергіі з 20:30 да 21:30. Зрабіць гэта ў Мінпрыроды Беларусі заклікаюць і грамадзянаў нашай краіны. Галоўная ж мэта акцыі – выхаванне ашчаднага стаўлення да прыроды і прыцягнення ўвагі да праблемаў змены клімату. Змеі працягваюць выходзіць з зімовай спячкі. І калі на поўдні краіны паўзуноў бачылі ўжо 2 тыдні таму, цяпер гэтых істотаў заўважылі і ў Менску. У сеціве апублікавалі відэа з парку Дразды. Штопраўда, на кадрах не атрутныя гадзюкі, а звычайныя вужы. Кадры з паўзунамі ў сталіцы далей у нашым эфіры. 3, наверное. Вот они выползли, видишь, скрученные. Зимовали там, а сейчас на солнце выбрались, чтобы погреться. И опачки, полезли обратно. Какие лошади. Аб развідзі падзеяў распавядуць мае калегі ў вечаровым эфіры аб'ектыву о 20-й гадзіне па Менску. Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.